Доброго ранку. Усім салют. Рада вітаць вас у нашым добраранку. Асабліва ў сённяшні святочны дзень. Сапраўды, гэты дзень проста цудоўны. Грмал, і думаю, самы час пачынаць віншаванне. Правильно. Давай, Вара. Сябры, з гонарам і задавальненнем віншую. Усіх бацькоў у свеце. Жадаю, каб дзеткі вас столькі радавалі. Вара! Ой, і яшчэ самае шчырае віншаванне маім бацькам. Любімыя мама і тата, са святам, вы ў мяне самыя лепшыя. Варачка, а ты нічога не пераблытала? Мы павінны віншаваць усіх дзетак з днём абароны дзяцей. А ты чамусьці віншуеш бацькоў? Кася, Вара ўсё правільна робіць, бо сёння адзначаецца не толькі дзень абароны дзяцей, але і сусветны дзень бацькоў. Ой, дык гэта здорава! Тады нашы лепшыя пажаданні і маленькім гледачам і іх бацькам. Няхай і дзеткі, і дарослыя заўсёды будуць здаровымі, паспяховымі, многа усміхаюцца і атрымліваюць толькі прыемныя сюрпрызы. Віншуем! Як цудоўна, што свята сёння і ў дзетак, і ў бацькоў. Можна разам гуляць, ласавацца. І адзначаць першы дзень лета, які таксама сёння. Прычым ласавацца я прапаную марожаным і малочнымі кактэйлямі. Ой, смачная прапанова. Але чаму ты выбрала менавіта гэтыя прысмакі, Рыся? Грмал, каб адзначыць сусветны дзень малака, які таксама святкуецца сёння. Вось дык справы. Колькі падстаў правесці сённяшні дзень весела і смачна. Мы вам гэтага жадаем. А зараз прапаную у гонар усіх свят паглядзець цікавы ранішні мультфільм. Ой, мультик скончыўся, але святочны эфір працягваецца. І зараз у сусветны дзень бацькоў я прапаную даведацца, хто з жывёльнага свету лепш за ўсіх клапоціцца пра нашчадкаў. Вельмі цікавая прапанова. А што, у добрых бацькоў і дзеткі шчаслівыя. О, логічна. Давайте даведаемся пра пухнатых і хвастатых бацькоў-выдатнікаў. Калі гавораць пра бацькоўскі клопат, часцей за ўсё уяўляюць сабе чалавека. Мама, якая закалыхвае немаўля, тата, які чыніць зламаны самакат. Але ў жывёльным свеце любоў і адданасць не менш кранальная, а часам і больш гераічная, Грмал. Ого! А каго ты маеш на ўвазе, Рыся? Напрыклад, самца імператарскага пінгвіна. Яго дакладна можна назваць бацькам года. А што гераічнага ён робіць? Пакуль самка адпраўляецца ў акіян за ежай, самец імператарскага пінгвіна застаецца на лёдзе у мінус 40 градусаў з яйкам на лапах. Ой, гэта нават складана уявіць. Прычым самец абыходзіцца без ежы да 2 месяцаў. Вось гэта сапраўдны подзвіг бацькоўства. Ён нават не рухаецца, каб не змерзла яйка, бо калі яно ўпадзе, замерзне за хвіліны, Грмал. Ой, і ўсё гэта дзеля таго, каб на свет з'явілася дзіця. Ой, як кранальна! Я зараз заплачу. Вася, трэба не плакаць, а радавацца за пінгвінчыкаў, што ў іх такія гераічныя таты. А яшчэ можна быць спакойнымі за маленькіх кракадзільчыкаў. О, у іх таксама кранальныя бацькі. Грмал, яшчэ якія? А па выглядзе не скажаш. Кракадзіліцы такія зубатыя, страшныя і зусім не выглядаюць пяшчотнымі. Але самка кракадзіла клапатліва ахоўвае гняздо, дапамагае малым вылупіцца, а потым носіць іх у роце. У пашчы? Менавіта, так яна абараняе дзетак ад драпежнікаў і халадоў, пераносячы да вады. Надзейны спосаб, нічога не скажаш. Ніхто не асмеліцца крануць дзіця ў пашчы кракадзіліцы, нават калі яно зусім маленечкае. Ну і ну, ніколі не думала, што кракадзіліца такая клопатлівая матуля.
А якія жывёлы яшчэ ўваходзяць у спіс адданых бацькоў? Добра знаёмыя нам калы. Дзіця ў іх нараджаецца зусім бездапаможным, сляпое, голае і памерам з фасолю. Ого! І як жа выпусціць такое малое ў навакольны свет? А першыя месяцы яго ніхто і не выпускае, Рмал. Пасля нараджэння кала спачатку утульна ўладкаваны ў сумцы матулі, а потым на яе спіне. Увесь час? І ўдзень і ўначы? Менавіта, нават калі мама кала сілкуецца, караскаецца па дрэве ці спіць. Ай, ну і ну, таксама бацькоўскі подзвіг. Між іншым, і добра знаёмыя нам ваўкі. Узорныя бацькі, у іх сапраўдная сям'я, не проста зграя. Гэта значыць, у выхаванні малых удзельнічаюць усе дарослыя? Менавіта, Рмал. Але галоўная выхавательніца, вядома, маці. Яна корміць малых, гуляе з імі, вучыць, ахоўвае. Прычым робіць усё вельмі цярпліва і уважліва. А маленькія ваўчаняты, напэўна, вельмі гарэзлівыя. Так што цярплівасці трэба многа. Не сумнявайся, Кася. А яшчэ ваўчыца пільна абараняе сваіх малых ад любых пагроз. Таму іх лепш не кранаць. Усё ж, якая адказная справа бацькоўства. Дзякуй яшчэ раз усім бацькам, і людзям, і жывёлам за іх клопат. Няхай будуць заўсёды здаровымі і вясёлымі. Сябры, запрашайце сваіх бацькоў паглядзець разам з намі чарговы мультфільм. А зараз... Сюрпрыз ад нас з Лесікам. Ён зараз у лесе і рыхтуецца выйсці з намі на відэасувязь. Вау, здорово! Толькі цішэй. Што здарылася, Кася? Нічога, проста мы можам спудзіць новага знаёмага. І хто ж такі палахлівы? Напэўна, хтось зусім маленькі. Наадварот, вялізны, але асцярожны. Рмал, дык давайте хутчэй знаёміцца з асцярожным веліканам бліжэй. Пагадзіцеся, нечаканая сустрэча з ласём уражвае. Па-першае, оказывается, гэта вельмі буйная жывёла. Не паспрачаешся. Па-другое, здзіўляе яго асцярожнасць. Нягледзячы на габарыты, лось паводзіць сябе настолькі ціха, што можна не заўважыць яго, нават калі знаходзіся ўсяго ў некалькіх метрах. Кася, а нам побач з гэтымі веліканамі бяспечна знаходзіцца. Абсалютна! На самой справе ласі нясмелыя і лагодныя. Характар у іх зусім не агрэсіўны. Гэта здорова. А той вялізны звер з такімі моцнымі рагамі мог бы напалохаць любога. По памеры рагоў у самцоў ласёў няма канкурэнтаў сярод млекакормячых. Размах рагоў даходзіць амаль да 2 метраў, а вага дасягае 30 кілаграмаў. Ну і ну, насіць такі цяжар на галаве. А чаму у некаторых ласёў рагоў няма? Гэта самкі. У іх рогі сапраўды адсутнічаюць. Цікава, а чым харчуюцца ласі? Напэўна, такім веліканам патрабуецца вельмі многа ежы. Сапраўды нямала. Улетку дарослы самец з'ядае да 35 кілаграмаў расліннай ежы. Узімку да 15 кілаграмаў. Вось гэта апетыт. Менавіта таму у ежу ідзе ўсё, што расце. Лісце, лішайнікі, мох, трава. Жывёл можна ўбачыць на просеках, дзе яны з апетытам уплятаюць скрыпень альбо шчаўе. Нейкая сумная дыета атрымліваецца. Ніякіх табе прысмакаў. Не перажывай, ядуць ласі і смачненькае. Лясныя ягады і грыбы. Не грэбуюць нават мухаморамі, але выключна ў лячэбных мэтах. Якія разумныя жывёлы. І даволі трывалыя. За дзень могуць прайсці да 15 кіламетраў. А навошта ім столькі хадзіць? Ну, напрыклад, у пошуках солі. Ласям, як і іншым парнакапытным, соль неабходна. Значыць, яны шукаюць саланчакі? Альбо выходзяць на дарогі, каб злізваць соль, якой пасыпаюць трасы падчас галалёду. Лесік,
Кася, дзякуй за цікавае знаёмства з гэтымі велічнымі жывёламі. Рмал, цудоўна, што на сеансе відэасувязі у нас атрымалася ўбачыць іх так блізка. Ну, а зараз, думаю, самы час паглядзець яшчэ адзін мультфільм. Добрая прапанова. Глядзім, сябры. А зараз трэба развітвацца, Рмал, бо час нашай праграмы выйшаў. Але наперадзе чакае цудоўны святочны першы летні дзянёк. Яшчэ раз віншуем усіх, і дзетак, і бацькоў. Жадаем, каб сённяшні дзень прайшоў незабыўна. Карысна. Цікава. І самае галоўнае весела! А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!